старайся. Я не могу больше. Что значит не могу? Ну, не Мы ж могу. хочем Полинце допомогти. Хочем. Тому скачи праз не могу. И раз. О, добрый вечер, сябры. Привет, Таня. А мы тут с Топом балетом займаемся. Ну, гэта пакуль яшчэ не балет, а папярэдняя падрыхтоўка. Бо для артыстаў балету галоўнае што? Скакать высоко. Правильно. Вы пытаетесь, чему мы балетом займаемся? Просто наша Полинка сказала, что все жыццё марыла крутить, ну, ой, забылся, что я... балетные фуэты. Во-во. У яе нават спецыяльны абутак ёсць. Як ён называецца, Топа? Пуанты. Ага, пуанты. И нянечка рассказывала по телефону своей сяброце, что дома спробуя стоять на их, на пуантах. Тренируется, значится. Але на что дома тренироваться одной, коли есть сябры? Будем танцевать разом. О, стаецца, няня Полиночка, иди, хутчэй хаваемся. Со мной. Добрый вечер, сябры мои. Вось дзіўна, нікога з вядучых калыханкі няма, а павінны быць. Пам-пам-пам-пам, парарам-пам-пам-пам-пам-пам, парарам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Вось дзіўна, маленькія лебедзяняты у калыханцы. Толькі выглядаюць яны зусім як нашы Топа і Буслік. Прывітанне, Полиночка. Это мы. Угу. Ды бачу я, толькі чаму такое незвычайнае з'яўленне? Просто мы вырашили балету учиться. Вы балету? Ну так, а что тут такого? Так раптом и захотелось. Навучишь, а? Будем разом учиться, а? Только уяви, ты галоўную балетную партию выконваешь, а мы у тебя на подтанцовцы. Буслик, 3-4. Але ж я не балерына. А хотела бы я стать. Па праўдзе кажучы, калі была зусім маленькай дзяўчынкай, вельмі марыла пра гэта, аднак не атрымалася. Ну вось, и твоя нездзейсненная мара не дает тебе спокойно жить. Думаеце? Вядома, таму ты и тренируешься дома стоять на гэтых яких. Пуанта! Во! А вы адкуль ведаеце? Ведаем. Мы чулі, як ты пра гэта сяброцы сваёй казала. Вось яно што. Не, мы не подслуховывали. Не. Ты не думай. Просто голос у тебя вельмі гучны, калі по телефоне размаўляешь. І вы вырашылі дапамагчы мне здзейсніць маю мару. Ну, разом з нами ты хутка навучишься усім балетным па і гэтым Фуэте. Дзякуй, сябры мои, расшулілі мяне. И нам такие занятки только на корысть пойдут. Ага. Я стану яшчэ больш прыгожым и стройным. А я подрасту и буду грациозным. Так кто подсказал? Правильно Топа сказаў. Тыя, хто займаецца балетам, вельмі прыгожыя. О, тады домовились, будем вучиться балету. А што, давайте паспрабуем? Ура! А мы с Топом уже тренировались и сегодня. Ага, скакали столько, что да вот лапы болят. Ага. Ну, добра. Тады танчыць сёння не будзем, а наладзім тэарэтычныя заняткі. А что это значит? Паспрабуем разабрацца, з чаго пачынаецца балет. Возьмем, напрыклад, балет-казку. Ну, я думаю, гэтую казку спачатку придумать трэба. Правильно, Топа. Значит, все починається з письменника, який пише казку, так? Так, але каб казка жыла ў балеце, мала проста яе напісаць. Неабходна прыстасаваць і да тэатральнага дзеяння. Ой, як гэта растлумач. Ёсць такая прафесія лібрэтыст, які з казак выбірае самыя важныя падзеі. А можно сказать, ён піша кароткі змест казки. Малайчына, Топачка. Як правіла, такі змест друкуецца ў праграмках да спектакля. А далей? А далей да працы далучаецца яшчэ адзін казачнік – кампазітар. Ён таксама стварае казку, толькі музычную. І там замест слоў гукі? Менавіта так. У залежнасці ад таго, што адбываецца ў казцы, кампазітар і складае музыку. Вясёлая падзея ў казцы, вясёлы матыў. Пам-пам-пам. А сумная? Сумны. Бум-бум-бум. Правильно! І вось тут, калі музыка гатовая, надыходзіць чарга танцораў.
І яшчэ аднаго казачніка. Гэта каго? Харэографа, які кожная з дзеючых асоб балета прыдумвае свае рухі. Можна сказаць, што ён акцёрам дае сваю мову, толькі танцавальную. Так, а потым да стварэння казачнага дзеяння далучаюцца мастакі, бутафоры, касцюмеры, асвятляльнікі сцэны і шмат людзей з самых розных прафесій. Ух ты! А вы лічылі, што балет – гэта толькі артысты, якія танцуюць, што ім хочацца пад музыку і ўсё. Дякуй, Паліначка. Зараз будзем ведаць, хто стварае балет. А вучыцца танцаваць заўтра ж пачынаем. Мы ж дамовіліся. Ну а зараз давайте глядзець мультфільм. Ой, давайте глядзець. Ну а зараз... Ведаем, час да адпачынку рыхтавацца. І ты таксама, Палінка, спаць сёння раней кладзіся. Так. Бо балет, ён сіл патрабуе. А сілы мы дзе набываем? У сне, вядома. Правільна. Добрай усім ночы. І прыемных казачных сноў, сябры. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.